Хто такі Мікалай Стонька? Насамрэч, я сам на сённяшні дзень не магу да канца сказаць, хто я такі. Бо кожны дзень нешта мяняецца, нешта з'яўляецца новае. А сказаць, што там Мікалай Стонька гэта так і так, гэта вось такі чалавек, цяжка сказаць. Гэта, напэўна, звязана яшчэ з прафесіяй акцёра. Таму што заўсёды крытычна да сябе трошкі адносішся. Таму сказаць, хто я на сённяшні дзень, цяжка. Але самае галоўнае, што можна сказаць, што я акцёр, я беларус, я чалавек, я беларус. Мяне робяць шчаслівым невялічкія справы, рэчы. Напрыклад, прыйшоў да сваёй сястры, трошкі правёў час са сваім пляменнікам. Для мяне гэта ўжо шчасце. Апошні час мяне зараджае энергіяй музыка. Гэта самае першае, што і самае простае, што мяне натхняе. Спацыры па 20 хвілін мінімум, калі можна прайсціся, калі ёсць магчымасць, гэта вельмі таксама зараджае. Зараджаюць мае творчыя спатканні з самім сабой, калі я выходжу кудысьці адзін, без нікога. Напрыклад, з апошняга, калі я пайшоў, нарэшце дайшоў, я не памятаю, калі я апошні раз быў у нашай філармоніі. Я пайшоў на сучасная сімфанічная музыка Беларусі. Я зразумеў, што я вельмі люблю вальсы. У любой абработцы вальсы — это жывы гук, і калі ты ў зале, і добрая акустыка, гэта проста бомба, і калі ты сядзіш, тебе нават дыхалка збіваецца, тебе дрыжыкі па скуры ідуць, і трошкі такі натхняе. Вось гэта мяне, гэта і ёсць мае вот такія, каб было зразумела, што такое творчае спатканне для мяне самога. Гэта не я сам выдумаў, гэта з кнігі Джулі Кэмерон «Путь художніка», і там такія практыкі ёсць, вельмі такія класныя, нешта такія крупінкі я для сябе заставіў. Узяў, паспрабаваў, і вось ужо, можа, 5 гадоў я іх выкарыстоўваю, яны працуюць для мяне, гэта класна. Я заўважаю, што часам адбываюцца такія маленькія рэчы, і гэтая маленькая рэч змяняе твой настрой на ўвесь дзень. Ты можаш цэлы дзень быць такім хмурым, настрой не вельмі добры, а потом у канцы нешта здарыцца за одну хвіліну. І ў цябе настрой всё. І гэты увесь дзень такі цяжкі, не вельмі добры, як рукой здымае.